Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Духоўнае і патрыятычнае выхаванне. На базе сярэдняй школы нумар 14 прайшла дыялогавая пляцоўка, удзел у якой прынялі прадстаўнікі ўсіх раёнаў сталічнага рэгіёну. Ужываў сам і прадаваў іншым. Супрацоўнікі міліцыі затрымалі маладзечанца, які распаўсюджваў гашыш. Прыемнае выключэнне. Маладзечна – адзіны раённы цэнтр Беларусі, дзе шмат гадоў развіваецца такі від спорту, як фехтаванне. Рэсурсныя цэнтры па духоўна-маральным і патрыятычным выхаванні ў год якасці, праблемы і перспектывы дзейнасці. Напрыканцы навучальнага года на базе сярэдняй школы нумар 14 горада Маладзечна гэтае пытанне абмяркоўваліся падчас работы дыялогавай пляцоўкі. Тэму працягне наш карэспандэнт. Абласны форум у нашым горадзе з удзелам прадстаўнікоў Міністэрства адукацыі краіны, Беларускай праваслаўнай царквы, органаў улады, сталічных устаноў вышэйшай адукацыі і педагогаў стаў першым мерапрыемствам такога кшталту ў рэспубліцы. У рэсурсных цэнтрах, якія створаны практычна ў кожным раёне, ужо назапашаны пэўны вопыт цікавых напрацовак і ідэй. Прычым накірункі работы самыя розныя. Гэта медыялекторыі і ўдзел у навукова-даследчых канферэнцыях, інтэрактыўныя дыялогі і гульні подорожжи, конкурсы малюнков и волонтерская деятельность. Мы представляем коллекцию, выполненную в этностиле. Коллекция называется «Святыни Борисовщины». Была она выполнена швеями, которые работают в Центре творчества детей и молодежи Борисовского района. Собственно, мы представляем это учреждение дополнительного образования. Участвуем мы во многих мероприятиях. Нас часто зовут на педагогические какие-то мероприятия в рамках района, в рамках области. В Красненской средней школе довольно глубокие традиции духовно-нравственного воспитания школьников. В 2019 году на базе нашей школы был открыт областной ресурсный центр по духовно-нравственному воспитанию обучающихся на православных традициях белорусского народа. Этот высокий уровень областного центра мы получили благодаря тому, что в 2012-2015 году мы реализовали республиканский инновационный проект взаимодействия семьи, школы и церкви по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения. Духоўна-маральнае выхаванне з'яўляецца неад'емнай часткай адукацыйнага працэса, і намаганняў адной толькі школы будзе, напэўна, недастаткова. Свае напрацоўкі могуць прапаноўваць усе сацыяльныя партнёры. Першыя ўрокі выхавання і адносін да людзей, а пасля і да грамадства дзеці атрымліваюць не дзе-небудзь, а ў сям'і. Стварэнне сямейных клубаў, нядзельныя школы для бацькоў і дзяцей, сумесныя мерапрыемствы школьнікаў і дарослых, культурныя, спартыўныя, валанцёрскія могуць аказваць пэўную дапамогу у формировании светопоглядов малышов и подростков. Говорить о каких-то новых формах, методах работы, конечно, нужно, потому что современные дети требуют современных инновационных методов и подходов к работе. Но вы знаете, мне кажется, что самое главное – это научить их быть человеком. А каким образом учить? Так, как учили нас. А учили нас личным примером. Когда рядом с ними, рядом с нашими детьми будут родители, мама и папа, дедушка и бабушка, когда будет педагог, который личным примером будет воплощать самые лучшие идеи добра, нравственности, труда, справедливости и любви, то нашим детям никакого другого воспитания не нужно. Міністэрствам адукацыі краіны Беларускай праваслаўнай царквой распрацавана праграма супрацоўніцтва на 2020-2025 гады. Акрамя традыцыйных накірункаў работы з'яўляюцца і новыя. Сярод найбольш цікавых мабільны валанцёрскі тэатр у трыдзевятым царстве з выступленнямі для дзяцей-інвалідаў, дабрачынная акцыя па ўзнаўленню святыні ў Беларусі, сустрэчы святароў на дыскусійных пляцоўках з навучэнцамі каледжаў. Педагогі, в сваю чаргу, павышаюць кваліфікацыю на адпаведных курсах. Душу наших детей нужно спасать, как говорят в церкви. Спасать от соблазнов, которые ее окружают. От легких денег в даркнете, от распутства и зависимости, от высокомерия и лени. Давайте засучим рукава и пойдем разгребать агиевы конюшни, которые, увы, порой нами же и засорены. И если наши дети вырастут хорошими людьми, то уж поверьте,
смогут овладеть обычными знаниями профессии на раз-два. Потому что эти науки не так сложны, как понимание жизни, как выбор добра или зла, как муки совести и томление духа по святости. Кожны з удзельнікаў дыялогавай пляцоўкі мог расказаць пра свой вопыт, падзяліцца меркаваннямі, задаць пытанні, але ўсе пагадзіліся ў адным. Цікавыя напрацоўкі рэсурсных цэнтраў павінны быць не толькі візітнай карткай той ці іншай навучальнай установы, але і станавіцца практычным здабыткам для ўсіх школ і каледжаў. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Калі праца па душы, сёння немагчыма ўявіць наша жыццё без электрычнасці хоць у горадзе, хоць у самай аддаленай вёсцы. Праца прадстаўнікоў гэтай прафесіі вельмі важная. У Сергея Русака, выпускніка мясцовага політэхнічнага каледжа, электраманцёра па эксплуатацыі размеркавальных сістэм 5-го разраду філіяла «Маладзечанскія электрычныя сеткі» ні разу не ўзнікла думка памяняць сферу дзейнасці. За 22 гады працы ў галіне энергетыкі ён стаў сапраўдным майстрам. Брыгада, у якой працуе Сергей Русак, займаецца рамонтам і абслугоўваннем трансфарматарных падстанцый. Праца адказная. Яна патрабуе уважлівасці, тэхнічнага складу розуму, уменне працаваць у камандзе. Калі на падстанцыі здараюцца непаладкі, то гэта пагражае парушэннем бесперабойнага электразабеспячэння для спажыўцоў. Тэхналогіі і стандарты ў электратэхніцы перыядычна мяняюцца і ўдасканальваюцца, а значыць, электрыкі павінны пастаянна павышаць сваю кваліфікацыю. Па выніках дзейнасці за мінулы год Сергей Русак прызнаны лепшым сярод работнікаў сваёй галіны. Яго імя занесена на раённую дошку гонору. Старое оборудование было, оно более простейшее такое, более выходило из строя, а уже новейшее оборудование, как говорится, у нас технологии не стоят на месте, у нас тоже все растет и в производстве, и начали уже делать новейшие подстанции, уже более они усовершенствованные, больше в них уже современного оборудования, современных защит, там, телемеханика. Все это оснащено в обслуживании тоже уже сами по себе становится как-то получше. Новейшая автоматика. Мы вымираем сёння дзеля устойлівага развіцця заўтра. Пад такім дэвізам 20 мая адзначаецца сусветны дзень метралогіі. Цэнтр стандартызацыі, метралогіі і сертыфікацыі працуе і ў нашым горадзе. Спецыялісты Маладзечанскага цэнтра праводзяць работы па дзяржаўнай паверцы і каліброўцы сродкаў вымярэнняў, атэстацыі выпрабавальнага абсталявання. Аддзел паверкі і каліброўкі сродкаў вымярэнняў складаецца з 4 сектараў, якія выконваюць вымярэнні геаметрычных, механічных, фізіка-хімічных, аптычных і іншых велічынь. Аддзел у поўнай меры абсталяваны неабходнымі эталонамі і дапаможным абсталяваннем, у тым ліку перасоўным, для паверкі сродкаў вымярэнняў. Так, у Маладзечанскім цэнтры стандартызацыі, метралогіі і сертыфікацыі была створана адна з першых спецыялізаваных перасоўных вагапаверачных лабараторый на базе шасі маз для паверкі, каліброўкі, тэхабслугоўвання і рамонту аўтамабільных вагаў. Спецыялісты аддзела пастаянна займаюцца пашырэннем галіны акрэдытацыі, укараненнем сучаснага абсталявання. Супрацоўнікі міліцыі затрымалі маладзечанца, які гандляваў гашышам. 24-гадовы малады чалавек набываў наркотык для ўласнага ўжывання, аднак вырашыў яшчэ і зарабіць на гэтым. Частку набытага наркотыку хлопец рэалізоўваў шляхам продажу закладак сваім сябрам і знаёмым. Гатовае да ўжывання рэчыва мужчына хаваў у розных месцах горада. Супрацоўнікі міліцыі затрымалі яго ў двары ўласнага дому. Аператыўнікі знайшлі ў кватэры гараджаніна яшчэ не менш за 1 грам забароненага рэчыва, а таксама вагі, прызначаныя для фасоўкі тавару на продаж. Узбуджана крымінальная справа. Маладзечанцу пагражае да 8 гадоў пазбаўлення волі. На цёплую пару года прыпадае пік крадзяжоў веласіпедаў, паведамілі міліцыянеры. Нярэдка злачынствы здзяйсняюцца за няўважлівасці і бестурботнасці саміх пацярпелых. З пачатку года ў Маладзечанскім РАУС зарэгістравана 11 выпадкаў крадзяжу веласіпедаў і самакатаў. Пазбегнуць непрыемнасцяў дапамогуць некалькі простых правіл. Не пакідайце веласіпеды без нагляду, не захоўвайце іх у пад'ездах і на лесвічных пляцоўках.
Карыстайцеся замкамі, калі адлучаецеся хаця б на некалькі хвілін. Пры наяўнасці камер відэаназірання пакідайце транспарт у сектары іх агляду. Таксама ў маладзечанскім раус нагадалі, памяшканні агульнага карыстання жылых шматкватэрных дамоў не прызначаны для захоўвання і размяшчэння мэблі, маёмасці, асабістых рэчаў, у тым ліку веласіпедаў. За парушэнне прадугледжаны штраф на фізічную асобу да 20 базавых велічынь, на юрыдычную да 60. Сёлета юбілейны год у пісьменніцы з маладзечна Тамары Бунта. З гэтай нагоды ў абласным музеі нашага горада адбылася выстава. А бадай самы каштоўны падарак сабе і сваім чытачам пісьменніца зрабіла сама. Не так даўно выйшла новая кніжка для маленькіх чытачоў. Яна на беларускай мове. Як і многія творы аўтара, у ёй шмат аўтабіяграфічнага. А ўважлівы чытач знойдзе на старонках і маладзечанскія вуліцы, і саміх маладзечанцаў. Сёння Тамара Пятроўна заслужаны журналіст, узнагароджана знакам Міністэрства інфармацыі, медалём мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў, а летась атрымала прэмію імя Васіля Віткі. Тамара Пятроўна нарадзілася на вуліцы Святаянскай, якая раней называлася завулак Куйбышева. Любімая вуліца і яе жыхары – галоўныя персанажы кнігі «Дзяўчынка з вішнёвага завулка». Сваю першую кніжку на беларускай мове «Дзяўчынка з вішнёвага завулка». Гэта аўтабіяграфічная мая кніга, дзе я расказваю і пра сваё дзяцінства, і пра сваю школу, і пра сваіх сяброў. І ўсё гэта такія гісторыі розныя, якія здараюцца з дзецьмі у дзяцінстве. І смешныя, і страшныя, і крыўдныя, і сумныя, як у кожнага з нас. Тамара Пятроўна ў 21 год выйшла замуж за свайго аднакласніка, ваеннага чалавека. Разам яны нарадзілі і выхавалі 2 дачок. Зараз у іх 6 унукаў. І на працягу ўсяго жыцця падтрымліваюць адзін аднаго. І вось ён мне ў 23 гады купіў гэтую друкарскую машынку. Яна каштавала увесь заробак старшага лейтенанта. Гэта была вельмі дарагая друкарская машынка. А ён мне зрабіў такі падарунак, зато я адразу сябе адчула журналісткай. Я ж тады яшчэ на журфаку вучылася. Дзверы роднай 3-й гімназіі заўжды адчынены для пісьменніцы. Менавіта тут прайшлі гады яе вучобы. Займальныя гісторыі робяць творчыя сустрэчы з падрастаючым пакаленнем асаблівымі. Тамара Пятроўна адказвае на пытанні дзяцей, апавядае гісторыі, на аснове якіх нарадзіліся сюжэты. Арганізатары выставы «Ганарымся нашымі землякамі», што прысвечаны юбілею пісьменніцы, прынялі рашэнне працягу экспазіцыі. Конечно, хотелось бы особенно пригласить родителей, у которых дети школьники начальной школы, потому что это такая возможность найти для себя книги, благодаря которым они могут как читать детям на белорусском языке, так и дети сами будут знакомиться с нашим родным языком. Азнаёміцца з творчым шляхам Тамары Бунта можна да 9 чэрвеня ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі. Таксама стала вядома, што 3 чэрвеня ў рамках Міжнароднага дня абароны дзяцей адбудзецца яшчэ адна творчая сустрэча пісьменніцы з маленькімі чытачамі. Кацярына Абанович, Дмітрыя Пяцёнак, МКТБ. У вёсцы Маркава Маладзечанскага раёна на Вялікдзень адбываецца даўні абрад Лука. Старажылы сцвярджаюць, што назва звязана з урочышчам ракі, дзе раней і адбывалася дзейства. Адраджэнне абраду пачыналася ў 2000-е гады. Сутнасць яго заключаецца ў тым, што жыхары вёскі ладзяць карагод. У цэнтры становяцца дзеці, звычайна 3, як сімвал будучыні, наступных пакаленняў, каму патрэбна працягваць свой род. А разам з імі ў круг можа становіцца і хлопец ці мужчына, у якога пакуль ніяк не атрымліваецца знайсці сабе суджаную для стварэння сям'і. Раней вадзілі карагод і спявалі песні адны жанчыны. Пасля да іх далучыліся і прадстаўнікі моцнай паловы чалавецтва. Цяпер абрад адбываецца каля мясцовай царквы святой жываначальнай Троіцы. Каб паглядзець на цікавае дзейства, у Маркава прыязджаюць і жыхары суседніх вёсак і райцэнтра. Такім чынам ушаноўваюцца традыцыі нашых продкаў і не знікаюць астраўкі культурнай самабытнасці часоў мінулых. Прыемнае выключэнне. Маладзечна – адзіны раённы цэнтр Беларусі, дзе шмат гадоў развіваецца такі від спорту, як фехтаванне. І што важна, не проста развіваецца, а нашы дзяўчаты і хлопцы – лідары па выніках спартыўнага сезона.
Адзін з самых вопытных трэнераў, былы кіраўнік Федэрацыі фехтавання Беларусі Уладзімір Мядзведзеў расказвае, у нацыянальнай зборнай Беларусі адразу 4 спартсмена з маладзечна. Это Юлія Серыкова, Паліна Каспяровіч, Сергей Кісель і Максім Пінчук. Таксама нашы падрастаючыя зорачкі ў гэтым відзе спорту вучацца ў вучылішчы алімпійскага рэзерву. І тут у маладзечні трэніруецца новая пляяда рабят, якімі ганарыцца не толькі наш горад, але і наша краіна. Так юныя маладзечанцы Ілля Балунда, Ілля Шэйбак і Дзяніс Летка на камандных спаборніцтвах перамаглі мацнейшую каманду аднагодкаў, якія ні многа ні мала вучацца ў вучылішчы алімпійскага рэзерву. Егор стал 3-м по результатам всего сезона спортивного. В стране? Да, в стране. Давид 2-й стал по результатам сезона в стране, а Мирон 1-й. И вот можете представить, что такое редко бывает, но такое произошло. Фехтаванне – адзін з відаў адзінаборстваў, у якім выкарыстоўваецца спартыўная зброя. А яшчэ гэта адзін з відаў спорту, які патрабуе шмат фінансавых укладанняў. Трэніроўкі ладзяцца па 5 разоў на тыдзень, і для юных спортсменаў яны бясплатныя. Благодаря нашей школе, которая создала возможности для занятия фехтованием, это очень дорогостоящий вид спорта, и благодаря тому, что мы въехали в Ледовый дворец, мы его строили. Это очень трудная была работа вместе с первым директором, который уже на пенсии, не работает. Но мы его построили. Зал фехтования принял президент. Он был у нас. У нас в то время было 10 человек в национальной команде Республики Беларусь. И мы выигрывали очень много количества медалей на Европе, на мире, на Олимпиадах. А они сейчас пользуются тем результатом, который мы сделали со старшими. Секцыю па фехтаванні наведваюць дзеці ад 10 гадоў. Да гэтага, як правіла, яны займаюцца ў іншых відах спорту, ведамі і навыкамі якіх потым можна смела карыстацца. У фехтаванні асабліва цэніцца каардынацыя і ўменне будаваць бой. Колькі сапернікаў, столькі і сцэнарыяў бою. За гэта і любяць фехтаванне. Мне нравится, передвигаться, мне нравится побеждать, колоть нравится. Это передвижение на дорожке, один из самых главных факторов. И как раз-таки нравится сам укол. То есть это, как говорил тренер, азарт. То есть чем больше ты колешь, тем больше у тебя адреналина и тем интереснее. Я левша, и плюс по своему возрасту я более высокая, и меня как будто бы боятся. И плюс у меня более сильная кисть. То, что я могу отбить, и они в шоке будут. Уменне карыстацца зброяй дазваляе ўраўніваць людзей рознай фізічнай падрыхтоўкі і камплекцыі. У фехтаванні перамагае той, хто вучыцца нестандартна мысліць і арыентавацца ў сітуацыі, якая хутка мяняецца. Зразумела, што зрабіць гэта лягчэй, калі ёсць падтрымка. Большое внимание мы уделяем именно присутствию на соревнованиях, чтобы была поддержка ребенку, потому что дети чувствуют себя более уверенней, более раскрепощенней, когда рядом с ними родители, рядом с ними какие-то близкие. И тогда у них появляется уверенность в себе, и просыпается и 5-е, и 6-е, 7-е чувство какое-то, и дыхание, и тогда они берут победу. Фехтаванне вучыць кантраляваць свае эмоцыі, застаўляе імпульсіўных браць сябе ў рукі, а стрыманых ісці на рызыку. Днямі юныя маладзечанскія фехтавальшчыкі прымаюць удзел у спаборніцтвах, што ладзяцца ў Брэсце. Перамога дастанецца мацнейшым, а нам, балельшчыкам, прыгожыя імгненні бадай самага романтычнага і высакароднага віду спорту. Наталья Усищева, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.